Я вам перадаю паходню кавярні «Зно». Ага. Это минулые сезоны я ее вела. А чаму «Зно»? Я выбачаюся за свою непісьменнасць. Ну, можно заодно и распавесці. Ну, вось. А наогул, что такое «Зно», вы с этим словом сутыкаліся? Я не. Не. Но это вот, что называется, наступное поколение. Это Гэта, прабачце, гэта часам не філасофскі часопіс, які выдавалі недзе там напрыканцы 90-х. Вось, вот уже цёпла. Гэта спачатку было Валентина Кудовіч это распачаў, спачатку было пра літаратурна-філасофскі сшытак «Зно» у газеце «Культура», а потым гэта быў літаратурна-філасофскі часопіс, такое самастойнае выданне. Пра сам тэрмін «Зно» спрэчак вельмі многа, але пішацца ў 3 вялікія літары, хаця гэта ніяк не абрэвіатура. Я вельмі спадзявалася, што мы, калі пачнем кавярню «Зно», мы будзем проста пісаць «Зно» і скланяць «Зна», «Узне», сустракаемся ў «Зне», але Валентина Кудовіч вельмі востра негатыўна гэта ўспрыняў, сказаў толькі так, толькі у 3 вялікія літары, і, значыць, і не скланяць, то есть як абрэвіатуру. Ну, вот вы ведаеце, што там і у Алесі Разанова былі «Зноўмы», таксама такі быў жанр літаратурного ігор прывітання. Прывітанне ўсім. Ігор, мы зараз тлумачым, што такое «Зно», чаму оно называецца «Зно». Потому што я кажу Ганне, што я перадаю паходню весці гэту літаратурную, філасофска-літаратурную хутчэй кавярню. У нас она была больш філасофская, у вас будзе больш літаратурная, але гэта як будзе, так і будзе, так і добра. І мы, як бы, быў это было друкаванае, у друкаваным фармаце «Зно», там, дзе всялякія менавіта літаратурна-філасофскія нейкія працэсы адбываліся, дзе адбывалася такое жывое мысленне. Потым оно замёрла на гады, і мы яго ўзнавілі ў такім фармаце. Калі мы перайшлі ў электронны фармат, калі мы перайшлі ў Zoom, то мы тады, зноў-такі, это ад людзей залежыць, хто што вядзе. Мы тады думалі, што нам рабіць, а падумалі, што гэта ідэальная рэч, таму што яна як бы пераймае тую традыцыю, якія як бы тыя ж самыя людзі з беларускага калегіума распачыналі «Зно» у тым часе, і цяпер мы падхопліваем гэтую ідэю. Цяпер толькі што ўжо у 20-х годах 21-го стагоддзя. То есть гэта ўжо новы час, новыя людзі, новая эпоха, новыя ідэі, новыя формы, але застаюцца застаецца гэтая страла пераемнасці, якая ляціць, якая працінае нас усіх наскрозь, і на якой мы все разам як бы нанізаныя на эту самую страну і ляцім кудысьці ў сваё новае мысленне. Таму мы эту назву пакінулі, прынамсі пабачым, як яно пойдзе, но на гэты год добра будзе, калі вы зжывецеся з гэтай назвай, пасябруеце з ёю, і тады будзеце яе тады сабе у ідэальным найлепшым чынам працягваць. Ну, а далей пабачым. Хто-небудзь жартаваў ужо пра кавярню «Зло»? І так, хай жартуюць, хай у каго як мысленне выкруціцца. Хтосьці знаць, кажа, чуе ў гэтым, хтосьці знаёмства чуе ў гэтым. Калі Разанов придумаў «Зно», мы з Валентином Акудовичем разоў 5 да яго падступаліся, каб ён растлумачыў. І ён спрабаваў нешта тлумачыць, і нічога мы з Валентином не зразумелі, бы не запомнили нават. Ясна, што засталося толькі паверыць, і гэта быў такі момант ірацыянальнага перахода. Можа быць, тады я зразумеў, што не все так проста з верай, як з Ялай, таму што мы з Валентином здзяйснілі гэты рацыянальны пераход і перасталі задаваць пытанне, што такое «Зно» Разанову, а просто пачалі такую масонскую змову, як быццам все мы уже в курсе, все мы ведаем, разумеем, і штосьці такое.
Ну і пригожа, Ірина, от перадавання паходня, да, вот сапраўды, Ганна, я рада вас бачыць і вельмі рады, што вы пагадзіліся, як бы, вот взять, як бы, в таких нелегких обставинах, як бы, асабістых і вот знешніх, да, вот. Но мы будем побач дапамагаць і вот, як бы, ну, скажем, так что вот я знікаю і... Дякую шчыра. Я тады яшчэ давяршу перадачу. Мы по традыцыі у нас ёсць гаспадар ці гаспадыня кавярні, гэта кавярня, і мы вельмі радасна вітаем заўсёды ўсіх гасцей, гасцей наведвальнікаў кавярні, кожнаму прапануем взять з сабою там кубачак чаго-небудзь духмянага, прыемнага, і кавярня зноў адрозніваецца ад дыскусій і круглых сталоў там і лекцый тым, што гэта досыць такая нефармальная сустрэча, гэта людзі пры патрэбе там могуць перабіваць, задаваць нейкія вот пытанні насустрач, но это уже як дамовіцца з фарматам. Ну і звычайна, вот як у нас, вот, калі мы ўжо усталявалі гэты фармат кавярні зноў, гэта адзін запрошаны госць, альбо два, напрыклад, запрошаныя госці, это залежыць ад гаспадара, і адзін альбо два гаспадары, якія іх ужо прымаюць і якія з імі гавораць. І гавораць так, як хочуць. Значыць, гэта ўжо цалкам ідзе на сумленні і на здольнасці гаспадара альбо гаспадароў. Вот. І, значыць, я цяпер вельмі шчаслівая вітаць Ганну Северынец як новую гаспадыню кавярні. Гэта, я так спадзяюся, што яна будзе асноўная гаспадыня на весь гэты сезон, на весь гэты акадэмічны год. Цалкам магчыма, што там некаторыя сустрэчы будзе рабіць не Ганна, а хтосьці іншы, што там ці мы з Ігарам там што-небудзь будзем уклінівацца, ці яшчэ як атрымаецца. Але пакуль што, вот як бы вось абжывайцеся тут, знаходзьце сабе там самыя утульныя закуткі ў гэтай кавярні, знаходзьце там самыя зручныя там падыходы і заўсёды будьце як бы і адначасова і за барнай стойкай і вось гэты і з мікрафонам, які вы перадаеце гасцям, але самае галоўнае, каб вам было комфортна, утульна, і каб і вам, і нам, і ўсім, хто прысутнічае, гэта было цікава і карысна. І каб, конечно же, госці былі задаволеныя, і я маю на ўвазе госці запрошаныя і госці наведвальнікі, каб былі задаволеныя і хацелі зноў наведваць і прыходзіць. Вот. Ну, а ўжо сённяшнюю госцю, першую самую госцю гэтага сезона, хай ужо нам прыгожа прадставіць новая гаспадыня кавярні зноў. Дзякую шчыра, спадарня Ірына, за перададзеную паходню, і я хочу адразу адзначыць, што гэтае ірацыянальнае зно, яно насамрэч працуе і спрацавала. Я не ведала гэтай традыцыі прапанаваць гасцям узяць з сабой кубачак чаго-небудзь духмянага, не ведала зусім, але запрапанавала спадарыне Насці распачаць з таго, што мы возьмем нейкія кубачкі, гэтыя кубачкі прадэманструем і ад іх адштурхнемся і пачнем гутарку. Перш, я вельмі доўга думала, каго я б хацела запрасіць першай. Напэўна, гэта заняло самы вялікі такі адрэзак часу. Па-першае, для мяне было вельмі важна, каб гэта быў чалавек, з якім мы геаграфічна знаходзімся у адным месцы. Першую гутарку я хацела рабіць з чалавекам, які таксама у Беларусі. Цяпер даводзіцца і гэтым крытэрам карыстацца пры адборы. А па-другое, мне вельмі хацелася запрасіць чалавека, якога я паважаю за талент, за думкі, за манеру іх выказваць, але з якім я катэгарычна не згодная па канцэптуальных пытаннях. То бок для мяне было важна, каб гэта быў чалавек, з якім мне цікава менавіта спрачацца і ў якога мне цікава спытаць, ці там аспрэчыць, ці адштурхнуцца, ці яшчэ нешта ў жывым фармаце, а не ў фармаце каментароў, а ў каментарах, калі мы з Настай сустракаліся, пакуль я не выдаляла сяброў, гэта заўсёды былі спрэчкі, якія пераходзілі ў сваркі і нават у свары. І таму для мяне гэта дарагая госця, безумоўна, карысная госця, безумоўна, госця, якой я пабойваюся, бо лёгка размаўляць з чалавекам, якога ты як бы
ну, адчуваеш сабе як бы утульна, да, то там гэта адна справа. Я не могу сказать, что я адчуваю сябе утульна, але я адчуваю сябе ў такім стане цікавасці. Наста Грышчук, крытык. Для мяне важна, што гэта чалавек, які пазіцыянуе сябе як прафесійны крытык. І чалавек, для якога крытыка гэта ёсць прафесійным заняткам у літпрацэсе. Вось для мяне гэта і ёсць прыгожае прадстаўленне. Добрый вечер, спадарня Наста. Вітаю вас у кавярні «Зно». Добрый вечер. І давайте тады ўжо пакажам гэтыя інтымныя дэталі свайго інтэр'еру, кубкі. Я як бы думала, канешне, які. Гэта кубак прадэманструе Наста, і не без хвалявання вырашыла прадэманстраваць свой. У мяне, значыцца, напэўна, прыстойныя дзяўчаты, гаспадыні кавярань не павінны піць такіх кубкаў. Бачыце, ён, значыцца, такі, я б нават сказала, не вясковы, а дзеравенскі. Это мой любімы стыль посуду і любімы памер, як осліка. Я вельмі люблю такія грувастыя кубкі, каб абавязкова ў кветкі, каб абавязкова ў такім кічавым стылі. З іншых мне піць не утульна, каву я не п'ю, таму гэта, безумоўна, гарбата. І ось цяпер цікава паглядзець на ваш, бо ў мяне ў галаве ёсць нейкі вобраз. О, ну я якраз таки п'ю каву і п'ю яе вельмі шмат, і таму стараюся разбаўляць побольш малаком, таму што сэрца часам ужо такое, да. Наконт кубка, я не ведаю вам, вось. Да, мне бачна. Гэта кубак з 10-годдзя прэміі дэбют, але хочу сказаць, што я ім карыстаюся не таму, што ён літаратурны, просто ён вельмі зручны. Ён прыемны на вобмацак, і раніцай, да, мне кожная раніца пачынаецца з кавы, з гэтага кубку. Ён ужо ў такім стане, канешне, не вельмі. Як вы сказалі, прыстойная гаспадыня кавярні не стала б яго паказваць, ну я таксама яго хаваю. Ну, але між тым, ён не такі, як я сабе уяўляла. Бачыце, ўжо ў мяне пачынаюцца нейкія... Я ўяўляла, што гэта будзе нешта такое чамусьці абавязкова белае і чамусьці абавязкова нейкае такое, як бы, у трэндзе, ну, такое, крыху больш мажорнае. Я разумею, да. Многія людзі, якія мяне не ведаюць, уяўляюць сабе нешта такое халоднае, стрыманае, строгае і не ведаю. Не Ну, буду так, працягваць гэта сінанімічна шэраг. Да, ну вось я таксама папалася на гэтую лавушку вашу. У любым выпадку, як бы, кубкі, іх выгляд, тое, што ў іх знаходзіцца, гэта справа густу. І у мяне былі некалькі сябровак, якія ўвесь час мяне перавыхоўвалі, што датычна кубкаў і посудаў. І ў літаратуры часцяком так бывае, што знаходзяцца людзі, якія перавыхоўваюць адзін аднаго адносна нейкіх, да, так можна назваць густаў, але мы, як філолагі, любы густ можам укласці ў фармулёўкі і зрабіць з густавай пазіцыі пазіцыю. Нібыта гэта значыцца не густ, а гэта нейкія аб'ектыўныя крытэрыі. І вось я хацела, па-першае, абмеркаваць вось такое пытанне, на якое асабіста ў мяне адказу няма, але мне ён патрэбны. Патрэбны як настаўніцы, як чалавеку, там, які удзельнічае ў нейкіх журы прэмій, да, ці там, ну, наогул фармулюе думкі. Літаратура і вось крытыка. Наколькі гэта справа густу, і ці існуюць аб'ектыўныя крытэрыі трох такіх, як бы, тэрмінаў: добрая кніга, дрэнная кніга, але ўсё яшчэ кніга, ўсё яшчэ літаратура, і графаманства, да, там нейкі графаманскі твор. Паколькі мы дамовіліся, што белымі гуляю я, а вы адказваеце, да, ваш ход другі, то я спачатку сфармулюю свае крытэрыі. Я таксама шмат аб гэтым думала і імкнулася сфармуляваць максімальна простыя і максімальна такія, ну, падобныя на аб'ектыўныя крытэрыі добрай кнігі, дрэннай кнігі і кнігі графаманскай, і ў мяне прыкладна атрымалася так. Вось кнігі, якія я лічу добрымі, якія адпавядаюць маім густам. Гэта кнігі, у якіх найперш усвядомленая форма, ну, то бок, неусвядомленых эксперыментаў дзеля эксперыментаў
неких формальных, я их про себя называю вычварэнстваў, там неких фармальных фігур, якія дадаюцца ў кніжку толькі дзеля таго, каб гэта быў эстэтычны згустак, я не люблю. Для мяне гэта не добрая літаратура, а добрая літаратура тая, у якой любая форма ад жанра і да сінтаксічных нейкіх падыходаў, яна усвядомленая і абумоўленая адпаведна зместам. Па-другое, гэты самы змест, ён мусіць быць не банальны. Пажадана просты, я таксама не люблю ўжо цяпер складаных кніг, мне падаецца, што гэта як бы рысоўкі, але ён мусіць мець думку небанальную ці пункт погляду нейкі небанальны. І яшчэ абавязковым крытэрыем добрай кнігі альбо добрага твору для мяне з'яўляецца нешматслоўнасць. Таму, калі прыкладам кажуць там, самая вялікая кніга там, ці там 1000 старонак раман, то для мяне гэта хутчэй блага, і мне наогул смешна, калі памер, аб'ём, а тым больш вялікі аб'ём, ён выстаўляецца як бы як перавага кніжкіна, так? Гэта што тычыцца добрых кніг. Дрэнныя кнігі, адпаведна, гэта кнігі з нічым не абумоўленым эксперыментам фармальным, гэта наогул для мяне складана, але калі чалавек там эксперыментуе, калі ён там прыдумвае, вось былі такія кніжкі, все словы кожнай главы ці там верша, не памятаю, пачынаецца на адну і тую ж літару, і так па алфавіце. Ці там, ну вот такія штукі, гэта для мяне як бы прыкмета дрэннай кнігі. Банальная думка, адпаведна, і шматслоўнасць, вот это бясконцыя прыметнікі, нейкія дыялогі, бясконцыя, нейкія такія паўторы адной той же думкі, вось гэта ўсё, як бы ўсё яшчэ літаратура, але, на мой погляд, літаратура дрэнная. А што тычыцца графаманства, то я яго для сябе маркірую так. Гэта калі чалавека проста ўзяло і званітавала на паперу. То бок ён, як у яго ўнутры было, так ён і выклаў. Не аформіўшы па-мастацку, не падышоўшы да тэксту як да, там, не ведаю, скульптуры, там, яшчэ чаго-небудзь. Ну, то бок, вось такой неаформлены поток словаў. Напэўна, менавіта гэта я для сябе называю графаманствам, і вялікую колькасць такіх кніжак даводзіцца чытаць, калі, прыкладам, ты ўваходзіш там у нейкае журы і чытаеш поўны спіс. Вось. Гэта як бы тое, што мне падаецца гэтымі тэрмінамі. Вы так адразу ўсё за пар одну кучу все 3 пытанні. Так, у нас было пытанне Добрая кніга, дрэнная кніга, але гэта ўсё яшчэ кніга, так? Бо у літаратуры шмат і дрэнных тэкстаў, і добрых тэкстаў, якія там маюць нейкае значэнне. І графаманства, 3 тэрміны. Вось, дарэчы, калі вы сказалі пра вялікую кнігу, я так сама сабе пасмяялася, тому што у мяне там ёсць яшчэ адзін кубак літровы. І я спачатку думала, можа быць, яго вам тут прадставіць, але потым падумала, што яго прыхаваюць для дыскусіі пра сабак Европы, магчыма, таму што ён... Ну, мы як бы зразумелі, пра што гаворка, не хацелася нікога пакрыўдзіць, але, ну, мне ўвесь час падавалася, што это нейкая да Альгерда, нават пагарда, што яго няма за што пахваліць, толькі за памер кніжкі, як бы, ну... Ну, да, так, ну, добрая кніга, добрая кніга. Не пытанне, так. Не, гэта я не пра Альгерд. Я перайшла, да... Хаця яна і не кепская, да, ну, я зараз нагавару. Да. Увогуле, мне б хацелася спачатку... Ой, тут кошка. Мне хацелася спачатку азначыць, што літаратура, в прынцыпе, калі казаць, што такое літаратура, ясна, што дакладнага адказу такога вельмі... Карацей, такой універсальнай і адназначнай дэфініцыі не існуе. Але для сябе ў працы я нарэшце дайшла да разумення, што Спадарня Наста,
хто нам дапамагае, у мяне завісла Наста, я яе не чую. Літаратура як від мастацтва ёсць зусім. Не, зараз просто што нешта з сувязю. У мяне можа быць кепскае злучэнне, но часам перабіваецца, але працуе. Зараз Так. нармальна. Так, ну вось на самым цікавым месцы я асабіста не пачула. Літаратура дакладнага азначэння не існуе. Ёсць літаратура для сябе, зноў жа, калі я буду казаць, я ўжо нарэшце навучылася разумець, што тое, што я лічу правільным, яно не аб'ектыўна правільнае. Я да гэтага дайшла, дзякаваць Богу. Вось. І для сябе у працы я стараюся размяжоўваць літаратуру як від мастацтва і літаратуру як від дзейнасці. Калі мы кажам пра літаратуру як від мастацтва, тут размова пачынаецца вельмі жорсткая, і насамрэч мастацтва штука не для слабых. Калі чалавек стараецца неяк сам рэалізавацца, знайсці пахвалу, не ведаю, пакінуць нейкі след ці нешта такое, калі гэтым кіруецца, то тут звычайна мастацтва і заканчваецца, па-мойму. А калі казаць пра літаратуру як від дзейнасці, то сюды ўключаецца літаральна ўсё. Кніжны рынак, сюды, хаця крытыка таксама ёсць як від мастацтва. Мы можам уявіць сабе зараз кругі Эйлера. Адзін круг гэта літаратура, другі гэта крытыка, і вось і часам яны перасякаюцца, і там бывае мастацтва. Так? Вось. І таму адсюль пытанне пра добрую кнігу, яно таксама не такое проста, як здаецца, таму што добрая кніга добрая ў чым? Добрая як мастацтва, ці з'яўляецца кніга мастацкім творам, ці добрая кніга як прадукт. Я так разумею, што мы маем на ўвазе першы варыянт, калі гэта... Ну, прынамсі, я не думала пра кнігу як прадукт, сказаць, па праўдзе, не ведаю чаму. Ну, да. Можа быць, проста вам не даводзіцца так часта сутыкацца з крыўдамі пісьменнікаў і непаразуменнем ад чытачоў, таму што апошнім часам, за апошнія гады мне трапіліся дзве выключныя кнігі, на якія чытачы, вось гэты шырокі чытач наш, беларускі, яны зарэагавалі не так, як мне думалася. І таму я зразумела, што гэта ўсё ж такі такія розныя рэчы. І, напрыклад, калі добрая кніга як прадукт, калі мы кажам пра літаратуру як від дзейнасці, то гэта, напрыклад, можа быць якасна зробленая жанравая рэч. І тут намного прасцей, тут сапраўды можна вывесці вось гэтыя крытэрыі вельмі пэўныя, напрыклад, калі аўтар сапраўды усведамляе форму, альбо можна замяніць форму на жанр, калі ён ведае, чаго хоча і проста фармулюе сваю думку ў адпаведнасці з гэтай формай. Тут, мне здаецца, самы яскравы прыклад — це дэтэктыў, таму што у дэтэктыве вельмі добра бачна, калі жанр не да канца адпрацаваны. Потым, там, ведаю, стыль, в тым сэнсе, што это мусіць быць якасна напісаная кніга. Вось вы казалі пра вялікую колькасць якіх-небудзь лішніх прыметнікаў ці яшчэ нешта, то бок такая лаканічнае выражэнне думак. Гэта ўсё пасуе для добрай кнігі як вось такога прадукта. Калі пачынаеш казаць пра кнігу як форму, у якой высвятляецца мастацтва, тут усё складаней. Вам не замінае гук, там у мяне кошка проста. Выдатна, няхай. У мяне там дзеці, это яны проста яшчэ ціхія. Ну вось. Просто калі пачынаеш казаць пра мастацтва, вось тут уключаецца густаўшчына, з якой, напэўна, і распачынаюцца самыя гучныя спрэчкі і сваркі. Таму што калі б можна было сфармуляваць, што такое мастацтва, ці якая кніга з'яўляецца творам мастацтва, то не было б уласна гэтых спрэчак. Як я для сябе вызначаю, мне здаецца, што літаратура як мастацтва, тут мы ўжо проста перайдзем да гэтых паняткаў. Гэта яшчэ адна форма мыслення і нават больш форма быцця. Тут я, канешне, зараз ступаю на вельмі тонкі лёд, таму што філасофскай адукацыі прафесійнай у мяне няма, і я магу апераваць толькі тымі паняткамі, якія неяк сама засвоіла, як я іх разумею. У мяне таксама няма, таму я ніяк не змагу вам тут расходзіць, фантазіраваць ці фармуляваць. Разумееце, тут карацей,
найбольш блізкі мне, напэўна, у гэтым плане Петрова Васючэнка, таму што ў яго у кнізе «Адлюстраванне першатвора» вось гэтыя думкі вельмі лаканічна сфармуляваны. Хаця ёсць небяспека проста, калі вось да такіх абстрактных паняткаў пачынаеш звяртацца, пакуль ты да іх не дойдзеш сам нейкімі сваімі ўнутранымі інтуіцыяй ці лагічнымі патугамі, ты да канца не ўсвядоміш, пра што ідзе размова. І, напрыклад, раней я не разумела, цяпер, калі перачытала вось гэты тэкст, я пагаджаюся абсалютна з усім, што ён там выказаў. Калі казаць схематычна, коротка, ён казаў пра тое, што вось ад пачатку ёсць чалавечае быццё, нашая самасвядомасць і вось як мы жывем. І быў першатвор. Напэўна, для большасці гэтым першатворам, ну, прынамсі для нашай цывілізацыі заходняй хрысціянскай, гэта будзе Біблія, у якой заключаны усе алгарытмы, ну, правільныя алгарытмы жыцця, па якіх мы збольшага і жывем, нават не усведамляючы гэтага. Але нават калі адкінуць вось гэтую Біблію, ён казаў пра першатвор як пра слова. Магчыма, гэта тое слово, з якога пачалося жыццё, пра якое зноў жа казала Біблія. Але вось гэты, ведаю, логас. Карацей, атрымліваецца, што нашае фізічнае быццё і быццё гэтага слова, яны існуюць паралельна. Трэба разумець, што слова пайшло не ад чалавека, слова з вялікай літары і, ну, не ў лексічным сэнсе, так? Яно суіснуе з чалавекам. Можа быць нават такое, што чалавек і чалавечая самасвядомасць з'явіліся дзеля таго, каб гэтае слово магло ўвасобіцца. Я не ведаю. Тут ужо зараз пачынаюцца зусім такія хісткія матэрыі, я тады паглыбляцца не стану. Вось. І проста было вось гэтае першатвор, вось гэтае першае слово, і ён знаходзіцца да гэтага часу, як бы, у свядомасці чалавека у такім стане дасвядомым. Мы яго не да канца усведамляем. Яно частка нашай свядомасці, частка чалавека, робіць, магчыма, чалавека чалавекам. І літаратура — гэта вось такі сум, спроба прыгадаць вось гэтае самае першае слово, гэты першатвор. Літаратура, яна як бясконцае кола, бясконцы шэраг адбіткаў з гэтага першага слова. Чым больш тэкстаў, яно як бы, тут такі парадокс, адначасова пашыраецца поле тэкстаў, але чым іх больш, тым менш застаецца цёмных кропак, цёмнага поля, неазначанага яшчэ. І тым бліжэй, магчыма, мы прыходзім туды, вяртаемся. Это пастаяннае вяртанне да першага слова. Я не ведаю, магчыма, для гледачоў, слухачоў гэта зараз гучыць незразумела, абсалютна абстрактна, але калі хтосьці пра гэта задумаўся, таксама адчувае у кожным тэксце штосьці апрача тэксту, можа быць, каму-небудзь гэта будзе зразумела. Вось. Ну і паспрабаваўшы карці гэта неяк запакаваць, вось добрая кніга, калі гэта твор мастацтва, у ім будзе вельмі моцна вось гэта адчувацца. Я яшчэ думала пра тое, якія фармальныя прыкметы, вось мы прыходзім да таго, як можна вызначыць. Гэта будзе штосьці новае, але не хаця фармальна таксама гэта можа быць, там, не ведаю. Новых жанраў, канешне, не прыдумалі, хаця і спрабавалі. Ёсць новыя назвы, але новых жанраў, па сутнасці, так і не прыдумалі пасля грэкаў. Так вось, у гэтай добрай кнізе гэта будзе штосьці новае, нават не ў змесце, і нават не проста ў форме. Яна мусіць змяніць чытача. Зноў жа, не ў тым сэнсе, што яна адкрывае нейкую новую думку, ці там прымушае яго засвоіць новую, не ведаю, гэты алгарытм паводзінаў. Гэта адкрываецца яшчэ адзін ракурс погляду на свет.
І таких кніг мала увогуле, в прынцыпе. Не тое, што ў беларускай літаратуры. І яны, звычайна, і ўваходзяць вось у гэты класічны гуманістычны фонд літаратуры, які выхоўвае людзей новых пакаленняў і ідзе далей праз стагоддзі, тысячагоддзі. Вось, для мяне гэта добрая кніга. Але тут, разумееце, я сутыкаюся ў працы з тым, што такіх кніг папросту шмат не можа быць. Вось такія паваротныя пункты, яны ж здараюцца не кожны год, не кожнае дзесяцігоддзе. Там на стагоддзе іх можа быць гэтых кніг штук 10, можа быць, ва ўсёй літаратуры. Вось, і таму даводзіцца зніжаць эту умоўную планку і працаваць з тым, што ёсць. І таму, магчыма, я і задумалася пра літаратуру як від дзейнасці і пра кнігу як прадукт. Вось у чым справа. Да. Ну, гэта справа планкі, бо паколькі ў мяне планка відавочна ніжэй, і наогул, каб вы, Грышачку, сфармулявалі наступнае пытанне, то я пераб'ю. Мне гэта нагадала ваше азначэнне, я разумею накірунак думкі, і я думаю, што для чытачоў гэта менш зразумела, чым для тых, хто піша, хто займаецца літаратурнай дзейнасцю, вось эта праблема першатвора ці там суіснавання слова. Але неяк мы размаўлялі з Юліяй Чарняўскай пра крытэрыі геніяльнасці. Я ўсё дапытвалася, як вось вы вызначаеце, геніяльны верш ці не геніяльны верш, як гэта можна вызначыць. І яна мне сказала так: я вызначаю проста, сказала Юля. Калі ад верша ідзе гул, то ён геніяльны. Я вельмі пасмяялася, таму што проста, калі ад верша ідзе гул. Але потым я стала эксперыментаваць з вучнямі, са слухачамі на нейкіх занятках, там на нейкіх нечым. Карацей, ён ідзе, сапраўды. Да, і вот это ваше азначэнне, оно приблизна з гула, приблизна з таго посероду. Але так, планка высокая, і таму я не ведаю, як такая планка падыходзіць. Вось, дарэчы, да, просто таму, калі заходзіць размова пра мастацтва, я іх стараюся насамрэч пазбягаць, тому што разумею, што, па-першае, чалавек мусіць мысліць тымі ж паняткамі, што і я, і мусіць разумець кантэкст, пра што я кажу. Бо, звычайна, ўсё заканчваецца такімі крыўдамі і рэплікамі на кшталт, типа, што, па-твойму, усе тут графаманы, ці тут чытаць нечага, ці там белліт нейкі не такі. Ну, гэта неправда, тому што вазьміце сучасную літаратуру любой іншай краіны, там будзе тое ж самае. Гэта нейкая ілюзія. У мяне, напрыклад, недавно было такое расчараванне. Якраз пасля сезона гідройца мне трэба была нейкая разгрузка, але разгрузка дзіўная, я ўсё роўна, калі чытаю не адно, то нешта іншае, я падумала, што вазьму добрую жанравую кнігу. І мне тут трапіўся дэтэктыў нарвежскага аўтара, Несбё, па-мойму, калі правільна кажу. Вось. І там, як заўсёды, такія захопленыя нема. Вось. І, зноў жа, я перанесла гэта на сітуацыю беларускай літаратуры. Просто там, магчыма, людзі, там больш развіты рынак, і людзі больш нахабныя, я не ведаю, самаўпэўненыя, таму што трэба прадаць, і трэба гэта добра паказаць. У нас просто, я думаю, просто простое, што кніжны рынак не настолькі развіты, гэта не працуе як нейкая фінансавая рэч. Вось таму недастаткова хваляць свае ж кнігі, скажем так. Вось. А зараз я забылася, пра што я хацела да гэтага сказаць. Пра дрэнную кнігу, да. Вось вы казалі пра гэты гул. Просто калі пачынаеш казаць так абстрактна пра тое, што такое мастацтва, гэта, звычайна, таксама выклікае нейкія усмешкі, такія, маўляў, гэта ж не навукова, ты гэта ніяк не прымерыш, гэта густаўшчына. Але калі мы звернемся да прызнаных класікаў, там, нават замежных, якія калі напішуць пра мастацтва, там будуць абсалютна такія ж самыя рэчы, гэта будзе вобразна, метафарычна і ніяк не навукова. Мне, напрыклад, падабаецца значэнне, якое даў Эліот. Я прям даслоўна не прывяду, але ён казаў пра тое, што паэзія як згустак мастацтва, па-мойму, гэта самы такі род літаратуры, найбольш паказальны. Ён сказаў, што паэзія — гэта электрычны ток паміж словамі.
Калі ты гэты электрычны ток адчуваеш, калі ты здольны яго адчуваць і гэта з табой здаралася, ты разумееш, пра што размова. Калі не, то проста падасца, што гэта прыгожая фраза. Ну вось мы сутыкаемся з такой праблемай. Як яе вырашыць, я не ведаю. Мне здаецца, ніхто яе не вырашыць ніколі. Ну. Ну, і ў гэтым ёсць пэўны нейкі снабізм, да? Бо чалавек, які думае, што ён адчувае гэты электрычны ток, ён, безумоўна, тады унутры, і гэта считваецца звонку, да? Ён тады як бы валодае патаемнымі ведамі. Чаму шмат у якіх крытыкаў у іх якраз выпрацоўваецца вось гэтая штука такая, што яны думаюць, што іхны погляд аб'ектыўны, таму што яны валодаюць нейкім таким патаемным умением чуць электрычны зарад, так? І гэта такая скользкае значэнне, якое дазваляе некаторым з нас там у розных выпадках адчуваць сябе вышэй за іншых. Ну, вышэй за іншых, напэўна, не, але я прызнаю, што часам я злавалася проста шмат на каго, там на чытачоў, таму што, здаецца, вось яно відавочна, чаму вы гэтага не бачыце. І мяне праскокваюць нейкія фразачкі, на якія пасля крыўдуюць, напрыклад, пасля кнігі Элісіна «Лібіда». Владимир Садовскі, іншы наш пісьменнік, які працуе якраз такі ў жанравай форме, ён не зразумеў, пра што там пісалася, і ён выказваўся крытычна ў мой бок, што вось я такая разумная, лічу сябе, там, не ведаю, што я... Ну, сноб, да, такое снобісткае. Канешне, можна рабіць выгляд, што ты не сноб, і старацца гэтага пазбягаць. Рабіць выгляд так, што ты не... Да, рабіць выгляд, такая аговорачка. Ну, проста, мне здаецца, гэта неэфектыўная стратэгія працы, таму што калі ты пачнеш старацца падабацца ўсім і быць найбольш, ну, такім мяккім, пушыстым і бесканфліктным, то нічога не атрымаецца ў працы. Ну да, ёсць такія пабочныя эфекты, калі цябе ў чымсьці абвінавачваюць, адмаўляюцца пасля, можа быць, нават нейкія тэксты твае чытаць. Мне таксама пісаў адзін чытач, што гэта было вось пасля песні пра Цімура, якую вы таксама не любіце. Ну, я сказаць па праўдзе, і з лібіда ў мяне складаныя, ой, лібіда, я магу неправільна ставіць націск, мне складаныя адносіны, мне вельмі падабаецца Ілля Сін, і падабаецца тое, што ён робіць, але вось канкрэтна гэтая кніга для мяне, ну, яна якраз... У нас нешта з сувяззю? Ці чутна мяне, ці вы бачыце мяне, нешта з сувяззю ў нас? Так, я чую, бачу. Там проста прарывалася нейкая Ольга. Нехта прарваўся, так, магчыма, гэта быў нехта з тых чытачоў, які любіць Іллю Сіна і не стрымаў такога закіду. Ну, вось для мяне якраз такі вось маім густам там было з чым як бы паспрачацца вось у гэтай кнізе, а песня пра Цімура наогул так у мяне дае стаўленне, і яна не трапляе ў мяне ў спіс добрых кніг. Ну да, я ведаю. Вось. І там быў каментарый чытача пра тое, што вось я вам давяраў, там прямо быў такі водгук разбітае сэрца проста. Я вам давяраў, я раней чытаў гэтыя тэксты, выбіраў кнігі паводле там, ну не то, што я была такім компасам літаратурным. Ну, сэнс у тым, што я давяраў, тут прачытаў пра гэтую кнігу, паглядзеў у кнігу, там нейкі кашмар і наркаманія. Як вот мне цяпер жыць? І што я магу на гэта адказаць? Я максімальна, як магла, растлумачыла, што ў гэтай кнізе класнае і чаму. Наколькі гэта было магчыма проста вось тэхнічна падтлумачыць, лагічна. Але ёсць нейкая мяжа. І таму тут застаюцца толькі адчуванні, і таму, калі кажам пра густаўшчыну, яна ўсё роўна будзе. Як ты не хочаш, не паспрабуеш яе пазбегнуць, ну, немагчыма. Проста таму, што мы людзі. І таму, што, як бы, ну, мне ўсё яшчэ падаецца, што гэта таму, што мы не выпрацоўваем крытэраў і не хочам іх выпрацоўваць. Але, з іншага боку, калі ты выпрацуеш крытэры, так гэта будзе лінія партыі, да, і ўсе, значыцца, мусяць адпавядаць нейкай лініі партыі нейкім крытэрам. То бок, это таксама нейкая такая мара, якая ніяк у мяне не здзейсніцца. Вось я і думала, можа, вы што-небудзь падкажаце, бо па вашых крытычных якраз такі працах, мне падаецца, яны ў вас ёсць.
У мяне ёсць. Вось я і казала пра тое, што Вот так. гэта мусіць быць новая форма, ну, і форма мыслення. У мяне проста праблема з фармулёўкай. Я нават калі пішу, я па некалькі разоў рэдагую свае тэксты, перачытваю, таму вось зараз, калі мы размаўляем, я магу так расплывіста Ну так. расказваць. так. Мгм. Кніга мусіць змяняць ракурс Мгм. бачання і тып мыслення. Напрыклад, лібіда в гэтай кнізе, ну, як я разумею, там, па тым, што казаў сам аўтар, ці недзе чытала, ну, карацей, яна задумвалася як пераказанне жыцця святой, і з думкай пра тое, што робіцца з душой чалавека, ну, калі мы прымаем, што душа існуе, Мгм. што робіцца з гэтай душой, калі чалавек пераходзіць парог святасці, робіцца святым. Мгм. У яго не атрымалася як бы гэта зрабіць, таму што мы не ведаем, в прынцыпе, што адбываецца. Таму, мне здаецца, гэта мэта такая недасягальная. Але вось ён паставіў вельмі высокую мэту, і пабочна, што самае цікавае, чыста тэхнічна зрабіў вось гэты цуд, стварыўшы мастацкую рэч, якая акурат мяняе вось гэты тып мыслення. Таму што, напрыклад, калі я чытала, там, разумееце, там нават асаблівай сюжэтнасці такой няма. Это не захапляльны нейкі дэтэктыў, калі ты штосьці чытаеш, забываешся, дзе знаходзішся, весь пагружаешся там у экшн. Але сама пабудова сказу, яна разбурае звыклы ход думкі, калі чытаеш. І праз тое, што яна мяняе вось гэты ход думкі, ты калі выходзіш зноў з кнігі ў свет, па-іншаму бачыш рэч. Вось для мяне вось гэта і ёсць крытэр добрай кнігі. Мгм. Зноў жа мы тут сутыкаемся з праблемай, што для рознага чалавека гэта будуць розныя. Ну, напрыклад, у аднаго вось такі досвед і культурны багаж, у іншага іншы досвед жыцця і культурны багаж. А хто-то, можа, ўжо пераскочыў гэты момант і ўжо раней змяніў гэты ход думак, і ён у яго цяпер такі альбо наступны. Так? І таму для яго той пункт гледжання, які раскрывае там канкрэтны аўтар у канкрэтным творы, гэта ўчорашні дзень. Ну, зараз вы сказалі, што для вас лібіда ўчорашні дзень, я зразумела. Ну, мы вельмі спрачаліся якраз аб гэтым, калі я тады была ў журы. І я ўжо не ведаю, цяпер можна этой таямніцы выдаваць ці не, але вось якраз я была чалавекам, які ставіў на першае месца іншую кнігу, хаця ў выніку як бы мяне пераспрачала Марыя Мартысевіч, я як бы паддалася на аргументы яе, але вось якраз для мяне вось тут, да, гэты момант, это як бы, можа там узрост, можа там таксама нейкі чытацкі досвед, ці там імкнення да прастаты, там узроставае таксама я лічу, таму што з узростам это прыходзіць, як мне падаецца. Вось тут для мяне вось гэта якраз было як бы тая штука, якую сусветная літаратура і я асабіста як чытач прайшлі там гадоў у 30, так, і вось гэта ўжо не падавалася. Я не пра кнігу зараз, да? А пра суб'ектыўнасць усё адно. Як бы мне, да, кніга яна не становіцца горшай альбо лепшай ад таго, што мы пра яе кажам. Гэта нашы ўласныя праблемы чытацкія, а не аўтара і кнігі. Вось. Ну, я верыла ў Марыю. Да, гэта яе была менавіта, канешне, заслуга. Конкретно, да. Глядзіце, можна сказаць, што, магчыма, для некага гэта ўжо пройдзены досвед і нічога новага няма, але можна тую ж самую думку, якую вы выказалі, павярнуць іншым бокам. Вось вы кажаце, што з узростам прыходзіць імкненне да прастаты. Можа быць стомленасць, потому што з узростам чалавеку становіцца ўсё ленівей і ўсё складаней прымаць нешта новае, бачыць нешта новае, і сціраецца адчуванне нюансаў. Магчыма, не буду тут. Вось, таму, бачыце, тут такая штука, да. Это в любым выпадку, як бы, разумееце, што мне вельмі складана, што мы не можам сысці ад суб'ектыўнасці, хаця, зноў жа, это як бы такая, видимо, прафесійная праблема, таму што настаўнік, ён мусіць аперировать зразумелымі крытэрыямі і яснымі тэрмінамі, і мне ўвесь час хочацца іх мець.
І гэта таксама, калі ты пачынаеш бачыць нейкія нюансы, і гэтыя нюансы для цябе там падаюцца залішнімі, яны цябе там ад нечага там адвлекаюць, то як бы это раздражняе. Не будзем Ну, займацца эйджызмам, але гэта, напэўна, таксама ўзрост. Спішам Ну, туды. вось гэты педагагічны досвед, это заўважна. Па-першае, бачна, як вы можаце доўга і складна прамаўляць. Нават зараз я слухаю, Магу. і у вас вельмі роўна ідуць думкі, і я просто думаю, ну, это, конечно, класна, я так не ўмею. Вось. І па-другое, да, вам хочацца нейкай пэўнасці, каб было все вельмі канкрэтна раскладзена па сваіх паліцах. Але в мастацтве так не можа быць. Нават больш скажу, мне здаецца, калі вывесці, пасядзець і там 5 ці 10 нейкіх крытэрыяў прыдумаць і напісаць па гэтых крытэрыях тэкст, не факт, што атрымаецца мастацтва. Таму што Я думаю, мастацтва што не атрымаецца. там заўсёды ёсць элемент ірацыянальнага. У гэтым ірацыянальным самая соль. Але як сказаць рацыянальна пра ірацыянальнае, ну, немагчыма. Ну, і ў гэтым уся праблема. А пры гэтым, давайте пра графаманства, вот яшчэ вы даскажаце, а то мы тут крутимся вакол добрай кнігі. Мне вельмі цікава, бо графаман — это у нас такі ў наших там бульбасварках, да, і нейкіх каля літаратурных гутарках, гэта, ну, такая любимая штука, і калі хтосьці кагосьці хоча ў чым-небудзь упікнуць, то апошні аргумент — это, значыцца, графаманства. Ну, это такое. Насамрэч, графаманаў намного менш, чым мы думаем. Таму што для сябе, ну, разумееце, графаман — гэта ўсё ж такі псіхічная хвароба. Ну, ці, можа быць, это я занадта гучна сказала, але гэта ўсё ж такі панятак медычны. І графаман — гэта чалавек, які не можа спыніцца пісаць, вось у яго ёсць такая паталогія. А тое, з чым мы сутыкаемся там з гэтымі кепскімі кнігамі, гэта найчасцей проста эпігонства. То бок гэта паразітаванне на ўжо існуючым мастацкім каноне ці на нават асобных творах. Калі я кажу пра канон, я маю на ўвазе, што вось тое, што ўстаканілася ў масавай свядомасці, што ўжо ўспрымаецца як літаратура класічная, ад гэтага адштурхоўваючыся, паўтараюцца адны і тыя ж тэксты. І што цікава, я недавно заўважыла па тых тэкстах, ну вось калі прыходзяць, не ведаю, там які-небудзь студэнты ці школьнікі пішуць вершыкі, і часам ты бачыш у якіх-небудзь конкурсах ці яшчэ недзе гэтыя тэксты, па гэтых тэкстах можна вызначыць, на якім узроўні знаходзіцца гэтая масавая свядомасць датычная літаратуры, то бок што засвоена як канон, ад чаго адштурхоўваюцца. І ў нас да гэтага часу адштурхоўваюцца ад нашаніўскага перыяду, ад тэкстаў Коласа, Купалы, Богдановича і гэтак далей. Тут, канешне, пытанне ў тым, ці гэта віна школы, я маю на ўвазе школьную праграму па літаратуры, таму што там ідзе акцэнт на вось гэтыя тэксты і адчуванне, што па-за імі нічога не існуе. І што самае горшае, не падаецца кантэкст, ну, прынамсі, у большасці школы. Я думаю, што вы, напэўна, выкладаеце лепш. Ну, па-рознаму бывае. Да, але, ну, я проста нават, я яшчэ не так, ну, даўнавата ўжо, канешне, але яшчэ памятаю свае школьныя гады і сваё адчуванне літаратуры тады. Тебе проста даваўся нейкі кавалак тэксту, ўжо тады ты бачыш, што там прымітыўная якая-небудзь дзеяслоўная рыфма ці яшчэ нешта, і ты не разумееш, чаму гэта добра, чаму гэта ў падручніку. Таму што не было кантэксту. Альбо там, не ведаю, які-небудзь урывак з новай зямлі, дзе расказваецца пра вясну, і ты гэта чытаеш і думаеш, і што? Чаму мы павінны гэта вучыць? Вось. Ну і карацей, вось гэты корпус тэкстаў, ён укладаецца ў галову як узор добрага, не даючы тлумачэння, што это было адэкватна свайму часу, свайму кантэксту і свайму там грамадскаму ладу, які існаваў у Беларусі, не даецца тлумачэння, чаму гэта лічыцца добрым, чаму вам пра гэта расказваецца праз 100 гадоў. І людзі засвоююць гэта як узор і паўтараюць гэтыя ўзоры, шаблоны перацягваюць. Вось.
Ведаеце, вибачайце, я ўклінюся зараз, а я якраз, назіраючы цяпер тое, што піша моладзь, бо пішуць мае дзеці, вучні, там студэнты, мы там збіраем нейкія зборнікі, ну, это як бы такое выхаваўчае, это не пра літаратуру, это хутчэй пра як бы працэс там выхавання. Я якраз заўважаю, што зараз вельмі некрытычна засвоена маладымі людзьмі, якія спрабуюць пісаць вершы, якраз такі традыцыя верлібра, белага верша, такого паэтычнага выказвання эксперыментальнага, так? То бок якраз такі патрабаванне пачатку 20-го стагоддзя да формы вершаванай, ну, там, рыфма, там, столбікі, не ведаю, вот это вот усё, да? Ці там дазвол самому сабе на дзеяслоўныя рыфмы, бо на сёння дазволіць сабе дзеяслоўныя рыфмы – это смела. Это смерть. Ну чаму ж? Калі я разумею, што дзеяслоўныя рыфмы, яны не ўхваляюцца, і тут я беру і рыфмую дзеясловы, і раблю гэта свядома і для нейкіх мэтаў, дык гэта смелы паступак, а не дрэнна ўсвядомленая форма. Дык вось, мне падаецца, вот я пакутаю цяпер ад таго, што дрэнныя вершы сталі пісацца ў выглядзе верлібраў і белых вершаў, таму што это як бы модна, так пішуць у амерыканскіх, там, амерыканская паэзія, англамоўная, скажем так, паэзія, туды пераходзіць, я блага ведаю іншую замежную паэзію. І вось якраз мне падаецца, што цяпер ось это бяда, а купалы коласа ўжо забыліся. Это ўжо толькі паэты 60-х гадоў все яшчэ па прывычке рыфмуюць. Ну, мяне на гэтую думку, як бы, яна мяне давно круцілася ў галаве. Мяне да гэтага падштурхнула, насамрэч, пост у Марыі Мартысевіч, калі яна перапісваецца з Максімам Знакам, і ён даслаў верш. І вось я пачытала верш і зразумела, што гэта нашанюскі час. Канешне, па адным прыкладзе немагчыма, ну, як бы, нельга рабіць яго такім паказальным і, як сказаць. Это не доказ, канешне, ўсёй тэорыі, але таксама як адзін з прыкладаў. Ну, я тут думаю, што ён знаходзіцца ў такіх абставінах і у такім якраз такі коле думак, да, што нашанюская форма абсалютна адпавядае. Ось, пагадзіцеся, да, што яна гэта таксама можна ўспрыняць як жанравую памяць, і што чалавек, знаходзячыся ў абставінах коласаўскіх, купалаўскіх, у тым самым замку, у тых самых сценах, як бы найбольш адпаведная форма нашанюская. Ну, гэта як бы таксама, ну, гэта не супярэчыць, таму што я раней казала. Ёсць шаблон, і ён узнаўляецца. Вось, але, канешне, датычна Максіма Знака я не скажу, што ён эпігон, таму што гэта тэрапеўтычная літаратура, гэта проста выказванне стану. Ну, вось. Але, напрыклад, тое ж самае паўтараецца з вялікім корпусам тэкстаў, пры тым, што эпігонства можа быць больш хітра замаскіраванае, калі выцягваюцца чужыя ідэі, там нейкія філасофскія штукі. Паўтараюцца цяпер, узнаўляюцца, ты гэта чытаеш, і ад гэтага патыхае нейкай цвіллю. Ну, да, прям. Вось. Ну, карацей, асноўная думка ў тым, што графаманаў насамрэч не так шмат. Графаман — это хутчэй уже такі тэрмін, ну, панятак, просто як бы крайняя абраза. Графаман, сам графаман, все разышліся. Ну так, разышліся, да. Насамрэч іх не так шмат, я нават не магу назваць графамана по прозвішчу. Ну, не таму, што не магу, мне забараняе, ну, так. Да? А просто мне не прыгадваецца прям графаман. Я не знаю. Ну, яму, напэўна, у нашых варунках цяжка выжываць. Чыста з фінансавага пункту гледжання і там інфармацыйна. Вялікае море. Ну, вось гэтая думка пра эпігонства, яна як бы важная, я не шмат пра яе думала, вось цяпер буду у гэтым накірунку думаць і сачыць. Я хацела нас таго, што спытацца. Калі, вось пакуль, да, выглядае на тое, што аб'ектыўных крытэрыяў няма, там кожны з нас усведамляе, што ў нас свая планка, свае там нейкія погляды, свае крытэрыі, і мы разумеем, што яны не падыходзяць там да ўсіх і нават, магчыма, не падыходзяць нікому, бо ў кожнага свой там досвед і свая манера чытання і свой там шлях да гэтага. Дык вось у гэтым сэнсе мне вельмі цікава той накірунак крытыкі,
да якога я асабіста вось вас адношу. Так? То бок у мяне ёсць нейкі вобраз крытыкаў беларускіх. Безумоўна, цікавей за ўсё мне чытаць якраз людзей вашага накірунку, але што мяне заўсёды выклікае пытанне, гэта вось не ведаю, ці сказаць гэта агрэсіўнасць, не ведаю, ці сказаць на гэта адназначнасці. Як я скарыстаюся таксама пастом Марыі Мартысевіч, якая напісала: пора браць, ну вось быў такі пост, зноў жа такі яскравы, я там і пахіхікала, безумоўна, так подла, хаця мне не спадабаўся пост, але ну класна напісана. І там было напісана так: пора браць шашку ў лапкі, на тое яна і крытыка. То бок крытыка успрымаецца як нешта з шашкамі ў лапках. І я памятаю, што мы неяк з вами зачапіліся языкамі менавіта за это вызначэнне, бо для мяне, калі чалавек кажа, што крытыка, гэта калі крытыкуюць, гэта калі, значыцца, ругаюць, то для мяне гэта тое самае, як дзеці разумеюць рамантызм. Рамантызм — это калі пра каханне, да? Хаця рамантызм — это не пра каханне. Таксама і крытыка, мне падаецца, што вось якраз калі крытык пачынае раздаваць ярлыкі, што гэтая кніжка добрая, а гэтая кніжка дрэнная, а гэты, значыцца, пісьменнік Малайчынка, а гэты пісьменнік Эпігон, то крытыка, яна дэвальвуецца. Яна пераўтвараецца ў водгук. Больш месца таленавіта. Я зараз не зразумела, калі шчыра сувязі паміж тым, як крытыка, калі крытыка нешта ацэньвае, то яна ператвараецца ў водгук. Якраз такі наадварот, водгук, ён часцей за ўсё не мае крытычнай ацэнкі ўзважанай. Гэта проста ты прачытаў, табе нешта адгукнулася, ну тое ён і называецца водгук. І ты проста дзелішся сваімі перажываннямі. І часта гэтыя водгукі якраз выдаюцца за крытыку, што мяне страшна злые. Крытыка, мне таксама не падабаецца, калі кажуць, што крытыка — гэта калі крытыкуюць. Таму што калі ты, напрыклад, кажаш: вось я крытык, кажуць: ну ясна. Ты крытыкуеш. Сам нічога не ўмееш, а іншым расказваеш. Ну, класна. Крытык — гэта, ну, скажам, літаратурны аналітык. І калі ты аналізуеш, зразумела, што ў цябе нейкія свае крытэрыі існуюць, і ты, адпаведна, гэтым крытэрыям все роўна ацэньваеш. Пазбегнуць ацэнкі немагчыма. Я памятаю тую размову, да, гэтую спрэчку. Мяне тады, канешне, гэта вельмі ўразіла, гэтая пазіцыя, потому што крытыка не можа ацэньваць, типа, а што мы можам рабіць? І мне здаецца, у вас тут проста збыталіся крыху розныя паняткі: крытыка і культуралогія. Культуролог, вось тут, дарэчы, Максім Жбанкоў паказальны, хаця ён все роўна дае ацэнкі. Ён дае ацэнкі суб'ектыўныя, і як добрыя, так і дрэнныя суб'ектыўныя. І вось гэтая суб'ектыўнасць, яна ў мяне вось выклікае вялікае пытанне. І манера выказвання гэтай суб'ектыўнасці таксама. Ну, але ж вы сказалі, што песня пра Цімуру кепская кніга. Так а я не крытык. Я могу себе дозволить, что... Ну цікавая позиция, да. Вы у домику. Не перед кем, я просто читач, да, у меня свои захеры, хибы, там и так далее. Тому, ну и больше за то, мы же все письменники, так, там амбиции, один сезон гидройца, ну ясно, что у меня некие свои, но у меня нема обовязка быть объективной. Да, да. Ось у тым і праблема, дарэчы, калі, напрыклад, кажуць, што пісьменнік павінен быць такім-то, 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 ці пісаць так і так, то пісьменнікі страшна абураюцца, кажуць, што мы людзі мастацтва, мы нічога не павінны. Але калі пра крытыка кажуць, што ён павінны быць аб'ектыўным, а аб'ектыўным гэта значыць быць згодным з кожным з чытачоў, то бок ёсць, мы проста яшчэ падмяняем паняткі. Калі, напрыклад, кажуць, што ты не аб'ектыўны, гэта трэба чытаць як ты выказаў думку, з якой я не згодна. Вось калі б ты сказаў гэтак же самае, як я думаю, то да, это было б аб'ектыўна. Так, вось пра Жбанкова я казала, да, пра культуралогію і крытыку. Да. Крытыка — гэта першасны этап, і ён якраз займаецца ацэнкай. Ясна, што гэта будзе суб'ектыўна,
Але ўсё ж такі, калі аўтар гэтай крытыкі, крытык больш-менш пракачаны, там у яго дастаткова нейкі, там, не ведаю, шырокі досвед, і ён хаця б сам для сябе нейкую структуру выбудаваў і будзе ў ёй працаваць, то гэта будзе ўзважаны тэкст у адказ на іншы тэкст. Гэта аналіз. Аналіз не заўсёды будзе змяшчаць адмоўную адзнаку. Тут, разумееце, фокус у тым, што калі з'яўляецца станоўчая рэцэнзія, на яе будуць рэагаваць менш, чым на адмоўную. Гэта як з раздзелам пра крымінал у якой-небудзь газеце. Там пра культуру ці яшчэ нешта будуць менш чытаць, а пра всякія страшныя здарэнні гэта будзе выклікаць ажыятаж. Так і тут. Просто на адмоўныя тэксты звяртаецца больш адмоўныя тэксты. Ну, вы зразумелі. Адмоўныя рэцэнзіі ці нейкія такія рэчы будзе звяртацца больш увагі і будзе здавацца, што крытык вось такі злы чалавек, незадаволены жыццём. І потым хто кажа пра крытыкаў, што гэта крытыкі вось такія злыя людзі. Гэта найчасцей кажуць пісьменнікі, таму што, канешне, яны хочуць кожны быць асаблівым. Там, калі не геніем, то хаця б супермайстрам свайго часу. І тут вельмі блытаюцца, да, ну, звычайныя чалавечыя стасункі з прафесійнымі рэчамі. Мне здаецца, у гуманітарных навуках заўсёды так. Хаця, ну, крытыка нават не навука. І таму, калі вы казалі пра тое, што крытыка мусіць не ацэньваць, а асэнсоўваць, упісваць у кантэкст, неяк там размяшчаць, гэта больш мае дачыненне да культуралогіі, мне здаецца. І Жбанкоў, нават калі ён суб'ектыўны, гэта ўсё роўна не выглядаюць як тое кепска, а гэта добра. Ён упісвае, ён якраз упісвае кантэкст. Так, ён стварае ранжыр, у гэтым ранжыры ўжо можа быць вышэй ці ніжэй нейкі тэкст, ці музычны альбом, ці кінастужка, там, ну, карацей, да. Ось, ён як бы тлумачыць, ён падае всю карціну. І класна, калі крытык таксама можа гэта зрабіць, але ўлічваючы нейкую там, ведаю, цекучку. Можа. Калі вы казалі пра прафесійнага крытыка на пачатку, гэта, канешне, хацелася б ім быць, але справа ў тым, што усім зразумела, што з літаратуры там не пражывеш. І калі разумець пад прафесійнасцю род заняткаў, якімі ты там сябе пракормліваеш, то я не ведаю, ці ёсць у нас прафесійныя крытыкі ў гэтым сэнсе. Ну, гэта саме, як і прафесійныя літаратары. Ну так, то ж самае. Ёсць класныя спецыялісты. У іншым значэнні, так, гэтае слово. Грошы, як бы, тут не крытэр. А пра тое, што трэба даставаць шашку, я б сказала, што канкрэтна ў нашай сітуацыі цяперашняй, ну, хаця цяпер яна ўжо не такая, канешне, допустим, дарэвалюцыйная наша сітуацыя, да, возьмем так. Гэта неабходна проста таму, што беларуская літаратура пастаянна знаходзіцца на пазіцыях слабых, у тым сэнсе, што пастаянна трэба змагацца за ўласнае выжыванне. Я не стамлюся там паўтараць за Кудовічам пра тое, што пастаянна ёсць нейкі сацыяльна значны давесак на літаратуры, і вельмі шмат функцый пазамастацкіх. І праз гэта, праз тое, што трэба выжываць і цягнуць на сабе груз яшчэ іншых абавязкаў, узнікае такая ўнутраная салідарнасць, пра тое, што не скажаш кепска там пра калегу, ну, не канкрэтна пра кнігу чыю-небудзь, таму што вы сябруеце, а сябар добры ў нашым асяродку. А пра не сябра скажаш, правильно? Ну, калі вы сыходзіць з гэтай логікі. Пра не сябра, можа быць, ты і скажаш, але ўсё роўна, калі кніга беларускамоўная, то ўжо таксама кепска не скажаш, таму што, ну, это ж беларуская. І ўвогуле гэта даволі такая папулярная думка пра, ну, все смеются с этого слогана «Купляйте беларускае», который на бігбордах висять, але калі тая ж самая думка агучваецца датычна беларускай літаратуры ці культуры, што нельга выказвацца крытычна, таму што мы і так у кепскіх умовах. Ну, это тое ж самае. Просто... Ну, я, конечно, такую думку не падзяляю, але просто, што ёсць нейкая мера крытыкі і ёсць нейкая стылістыка крытыкі. І, напэўна, у мяне, калі я чую, што нехта хоча браць шашку ў лапкі, я адразу чакаю нейкага неадэкватнай агрэсіі ад крытыкі. Так? Калі яна мяжуе з пераходам там на асобы з нейкімі не надта сумленнымі прыёмамі,
бо любой текст можно взять Владимира Короткевича, я вот теперь его читаю здесь, читаю медленно, и там кожную сторонку можно разбить и просто стварыць яе просто, ну, такі класны разбор, вельмі агрэсіўны і такі негатыўны, скажем так. І вось якраз мяне стылістыка вось гэтага, стылістыка ацэнак, стылістыка і падача вось гэтай крытыкі, яна мяне, ну, бянтэжыць і раздражняе часцяком, таму што так нельга. Яна, ну, это як бы такі зародыш мукавозчыка ў крытыцы. Вы ведаеце, у мяне быў такі прыклад у маёй, як я кажу, медычнай практыцы, калі я працавала ў літаратуры і мастацтве. Калі працуеш у літаратуры і мастацтве, табе часцей прыносяць кепскія кнігі, таму што пра добрае пісаць нельга, таму што не тыя аўтары ў іх. І вось мне трапляліся гэтыя умоўныя кепскія кнігі. І натуральна я читаю, мне просто неприемно, я постоянно абураюся і пачынаю злавацца, таму што я аддаю час на штосьці, што таго было не варта. І быў там адзін паэт, который у адказ на мою рэцэнзію, дзе казалася, што гэта, ну, зноў жа, што гэта эпігонства, перапеўкі аднаго і таго ж, і там нічого няма. Дзіўна, конечно, што это ўвогуле надрукавалі, ну ладно. Ён у адказ на гэта напісаў ліст у рэдакцыі на адрес рэдактара, дзе сказаў, што я Лукаш Бенде, гэта глабельная крытыка, і гэта 37 год. Калі выйшла рэцэнзія на «Ноч» Марціновіча, таксама людзі казалі, што гэта цкаванне і гэта 37 год. Разумееце, справа ў тым, што у нас настолькі незвыклыя да адкрытага прамаўлення праўды, я маю на ўвазе нейкіх праўдзівых ацэнак без зніжак на тое, што гэта беларускае, і на тое, што гэта твор каго-небудзь знаёмага, ці твор, не ведаю, нейкая калегіяльная там салідарнасць. Дык вось настолькі незвыклыя да праўды без вось гэтых зніжак і прыцірання вострых вуглоў, што калі агучваецца проста праўда, не агрэсіўная, без пераходу на асобу, гэта ўжо ўспрымаецца як нейкі, не ведаю, радыкалізм і вось гэтая шашка. Ну, таму што, а чаму гэта праўда? Хто сказаў, што гэта праўда, а не іншая пазіцыя праўда? Ну так мы вернемся зноў да гэтага суб'ектывізму. Ну так, ось мы да яго і вяртаемся, безумоўна. І таму, ось, прыкладам, я думаю, што калі б крытыка сапраўды адыходзіла ад ацэнак канкрэтна, просто не дазваляла б сабе ацэнку. Аналіз дазваляла, а да ацэнкі б не даходзіла. І калі б яна аналізавала тренды, прыкладам, аналізавала б, што куды рухаецца, але ось як толькі даходзіць да ацэнкі, добра ці дрэнна, яна б тут оп і спынялася. Як на мой погляд, гэта было б больш канструктыўна, таму што яно б не закранала вось гэтых рэчаў суб'ектыўных, да? То бок, людзі не звыклі да праўды. Ну, а хто сказаў, што это праўда? Вон мы пакуль з вами размаўляем, у чаце пачалося абмеркаванне, хто графаман, а хто не графаман, прыляцела Сіну і Календзе. При этом Календа мой любімы празаік з маладых, ось я просто, ну, вельмі да яго сэрца мае ляжыць, я ўжо пасмяялася там з гэта спісу графаманаў, і таксама же людзі думаюць, што это праўда? Іх. Ну, няхай думаюць, што я зраблю. Ну, разумееце, вы кажаце, што займаюцца аналізам, але не выстаўляюць ацэнкі, але ацэнка ўжо ў самім аналізе прысутнічае. Гэта немагчыма. Ну, як вы сабе уяўляеце аналіз без ацэнкі? Маўляў, вось выйшаў такі-то тэкст, ці кніга, гэта трэцяя кніга ў аўтара, яна напісаная па-беларуску, тэма такая-то, і што, ну, і ўсё. Ну, там і далей мы проста літаратуразнаўча, да, ну, на нейкім папулярным узроўні. Вось ведаеце, як афармляюцца мастацкія альбомы якога-небудзь Рэмбранта, да, ці Рэмбранта. У мяне з націскамі заўсёды праблема. Лібіда, Рэмбрант, Рэмбрант. Значыцца, вось мастацкі альбом, і там мастацтвазнаўца піша, ён жа не піша, што, значыцца, тут вось Ван Дейк, альбо там Сезанн эпігонствуе, альбо
ён, не ведаю, выкарыстоўвае нейкія не тыя сродкі, альбо там у яго зашмат фарбаў. Не, ён апісвае кантэкст, апісвае мастацкія сродкі выкарыстаныя без ацэнак. Ну, вось па мне так выглядае крытыка. Так выглядае мастацтвазнаўства альбо літаратуразнаўства. Вы ж разумееце, што гэты самы альбом са звычайнымі апісаннямі умоўнага Рэмбрандта, ён з'явіўся таму, што да гэтага хтосьці іншы, хто ўзяў на сябе неўдзячную ролю крытыка, яго вылучыў. Да. Крытыка — гэта першая ступень, без яе далей нікуды не прасунешся. І таму трэба толькі, не ведаю, спадзявацца, маліцца і чакаць, каб прыходзілі з кожным новым пакаленнем новыя крытыкі. Тут вельмі важнае сумленне гэтых крытыкаў. Ось. Тут пачынаецца праца з асобай, як сам чалавек да сябе ставіцца, наколькі ён патрабавальны, наколькі ён здольны да сумневаў. Таму што, не ведаю, нават калі вам здаецца, што там ёсць нейкая катэгарычнасць у маіх выказваннях, вось сумленне і выхаванне пішуць. Ну да, у гэтым і справа. Калі нават канчатковая форма майго выказвання выглядае, можа быць, катэгарычна, я пакуль да яе даходжу, я вельмі многае абдумваю і шмат сумняюся. Можа быць, таму і не выглядае катэгарычна, што я вось вырашыла, ну ўсё, спыняюся на гэтай думцы і выказваю. Нет, таму яно і выглядае грунтоўным, таму ніхто не будзе абмаўляць, нават тыя людзі, якім там замінае ваш стыль часцяком, то ніхто не адмаўляе у тым, што гэта крытыка, і што гэта сур'ёзная крытыка, на якую трэба звяртаць увагу, таму што яно бачна, яно счытваецца, і яно бачна, што это абгрунтавана. Но, разумееце, а тут такая тады справа. Калі крытык бярэ на сябе, ну, не бярэ, а крыж такі нясе, вылучэння Рэмбрандтаў, так, то ён, безумоўна, нясе і крыж адмятання іншых. Конечно. І мы маем вялікую колькасць у літаратурным каноне. У нас канон такі абгрызены, вельмі вузкі літаратурным беларускай літаратуры, прынамсі там школьны і універсітэцкі, з якога выпала вялікая колькасць аўтараў, якія, магчыма, не адпавядаюць нейкім крытэрам, больш-менш аб'ектыўным, так, але могуць стаць важнымі аўтарамі для нейкага чытача. І крытык, калі абмяжоўвае, калі ён аблушчвае ўсіх да стану Рэмбрандта, то ён як бы збядняе літаратуру. Збядніць літаратуру немагчыма, таму што мастацтва насамрэч, па-мойму, хорошо, не насамрэч, па-мойму, мастацтва, як з'ява, яно залежыць ад соцыума намнога ў меншай меры, чым здаецца. Дарэчы, вось недавно, не так давно, у мяне была такога кшталту размова спантанная з Ганнай Янкутай, дзе я заходзіла з пазіцыі пра тое, што мастацтва заўсёды знойдзе сабе шлях для выяўлення ў свеце. Напрыклад, мне падабаецца выраз Шклоўскага, Віктора Шклоўскага, са структуралістаў, да школа 20-30-х гады расійскіх. Ну, я ведаю, это адзін з Это я для ўсіх, хто не ведае. Вось. Ён казаў пра тое, што гэта не мы пішам пра час, а час піша намі. І вось мне здаецца, што мастацтва, яно заўсёды так. У якіх бы умовах не знаходзіўся соцыум, напрыклад, зараз, калі ўзнікае пытанне, што будзе з беларускай літаратурай далей, калі, напрыклад, усе паз'язджаюць, а тыя, хто не з'едуць, не змогуць выказвацца. Ну, гэта будзе кепска для літаратуры, можа быць, як віды дзейнасці, будзе там менш кніг, менш нейкіх імпрэз, менш самога руху, але на самім мастацтве сумняюся, што гэта моцна паўплывае. Таму што паглядзіце нават там на гісторыю беларускай літаратуры, пры любых варунках з'яўляліся выбітныя тэксты. Напрыклад, ну, звернемся там да класічнага прыкладу. Хто мог падумаць, што Максім Богданович, жывучы ў Расіі, ну, так. акружаны іншай культурай, звярнуўся б да гэтага. Канешне, можна сказаць, што яго бацька там займаўся фальклорам і ведаў гэтую мову, але не думаю, што ён стаяў над душой гэтага Максіма кожны дзень і казаў... Ён жа наадварот, ён жа быў супраць гэтых заняткаў у Максімова. Ну вось, да. Я пра тое кажу. І, канешне, гэта таксама будзе здавацца такім, не ведаю, суб'ектыўным поглядам ці яшчэ штосьці. Ну, проста нават з гісторыі, гледзячы на гісторыю, ты разумееш, што
Мастацтва з'яўляецца заўсёды незалежна ад варункаў і часцей за ўсё можа быць нават незалежна ад волі чалавека. Колькі вядома паказванняў пра тое, што ты пішаш, калі не можаш не пісаць. Зноў жа, гучыць проста прыгожа, але калі ты з гэтым сутыкаешся ў рэальнасці, ты разумееш, што гэта так дзейнічае, гэта так і працуе. І я зноў забылася, з чаго я пачынала. Ну, мы пачалі з безацэначнай крытыкі, а дайшлі да такого пазітыўнага сцверджання, што мастацтва нікуды не сыдзе. Ну, вось гэтая праблема вылучэння, да, яна таксама мяне непакоіць. Мне калісьці расказвалі такую байку, я не ведаю, ці яна сапраўдная, але цалкам разумею, прыкладам байку пра тое, што некалі нейкая кампанія людзей, вось, якія якраз займаюцца водгукамі, крытыкай, прафесійнай і так далей, я просто не ведаю, хто гэта, таму не магу нават намекнуць, сказалі аднаму з класікаў, яшчэ жывых, цяпер аднаму з паэтаў старого пакалення, што мы цябе выкінем з літаратурнага працэсу. І пачалі выкідваць яго з літаратурнага працэсу сапраўды, нідзе не згадваючы, не запрашаючы, там тармазілі тэксты і так далей. На больш смешным узроўні, на дзіцячым, я ведаю прыклады, калі ў соцсетках, ну, это правда парагатаць, але, ну, ёсць такое, што значыцца, хто лайкне вершы Васі Пятрова, таго я, значыцца, адфрэнджу. Піша які-небудзь лідар мнений і пачынае махаць шашкай, адфрэнджваючы аматараў вершаў такой чалавека, якого хочацца выкінуць з працэсу. Так? Гэта я як бы утрырую, але вось праблема вылушчвання, праблема, як вы з гэтым крыжом спраўляецеся? Вось як вы спраўляецеся з тым, што вы для будучых пакаленняў адзначаеце Рэмбрандта, а кагосьці ўкідаеце? Ну, магчыма, я з гэтым спакойна жыву, сплю і ем, таму што я не ўспрымаю сябе як чалавека, які фармуе канон і прям уплывае на лёсы літаратуры. Таму што, зноў жа, не таму што я адмаўляюся ад нейкай адказнасці, а таму што я разумею, што мая роля тут чыста тэхнічная, насамрэч. І калі нават я памылілася ў нейкай ацэнцы сваёй, неправільна зразумела, час усё зробіць. Будуць новыя пакаленні, якія будуць расчытваць тыя ж тэксты, і яны ўсё роўна застануцца. Ёсць, канешне, іншы момант. Напрыклад, той канон літаратуры ці сусветнай, ці краіны адной, які існуе, трэба разумець, што гэта лепшыя тэксты з тых, якія былі апублікаваныя і якія выйшлі на вонкі. Таму што я упэўненая, што незваротна пахаваныя такія мастацкія ўзоры, якія там не саступяць, ну, я не ведаю, ну, банальна кажучы, там, Шекспіру, Сервантесу ці яшчэ некаму. Яны проста не захаваліся, яны не дайшлі. Магчыма, быў нейкі чалавек, які дзе-небудзь жыў, адарваны ад працэсу, дзе-небудзь сам сабе пісаў, магчыма, геніяльны твор, які б змяніў, зноў жа, тып мыслення, і, магчыма, чалавецтва, ці прынамсі заходняя цывілізацыя, была б крыху іншая цяпер, але гэты тэкст не дайшоў, ён не публікаваны, пра яго не ведаюць. Ён проста знік. У гэтым плане патрэбны якраз кніжны рынак, вось гэты від працэс, для таго, каб вось гэтыя тэксты захаваліся, каб яны былі хаця б раз агучаныя, публікаваныя, і хоць нехта на іх звярнуў увагу. Але калі, як вы кажаце, там нехта некага пачынае баніць, ці яшчэ нешта, ну, это, насамрэч, это вельмі смешна, я разумею, Ну так, гэта як бы такі дзіцячы варыянт. Дзіцячы, але вельмі пашыраны, таму што я ведаю, напрыклад, крытыка, які не будзе пісаць пра тэксты аднаго пісьменніка, проста таму што не будзе. Ну і каму ён робіць горш? Ну, яўна не пісьменніку, яўна не літпрацэсу. Не трэба перабольшваць сваю ролю. Магчыма, гэта гучыць неяк, не ведаю, быццам я фаталіст. Ну, але вартыя рэчы, яны заўсёды знойдуць свае месцы і праявяцца. Як тых ні душы, ні... Ведаеце, Наста, мы тут уже з вами, значыцца, у нас застаецца да прыстойнага часу, каб не замінаць добрым людзям праводзіць вечар 15 хвілін. І я вось хацела вось што напрыканцы, вось якую думку. Яна таксама мяне вельмі як бы турбуе апошнім часам.
мне б хацелася пачаць з абмеркавання аднаго тэкста, але вы ўжо гідроіце, таму не будзем. Каб вас не правакаваць, вы, напэўна, не можаце разважаць зараз пра... Наколькі мне сказалі, я магу. Можаце. Да. Дык вось, я хацела пытанне паставіць такое. Якіх пераменаў вам хацелася б у літпрацэсе? Не ведаю, ці ў літаратуры, ці ў літпрацэсе. Якіх бы пераменаў вам хацелася? І чаму мне вот іх, я нават неяк сказала у нейкай гутарцы з Андрэю Хадановичу, ён вельмі пасмяяўся, але я агучыла сваю мару, я казала, што я хачу, каб гэтая калона прыгожая, значыцца, вось якая хадзіла тут у нас мінулым годам па Менску, каб яна прайшлася таксама свежым ветрам па літпрацэсу і па літаратуры, і каб яна вымела ўсё такое шалупінне і пакінула нейкія такія чыстыя, не ведаю, стасункі, там, ну, некая ідеалістычная мара. Ну, ён пасмяяўся, конечно, але вось калі я думаю пра перамены, якія б хацела бачыць вакол сабе, як чалавек інтэграваны больш ці менш у літаратурны працэс, я думаю пра Еву Вішнавец, пра «Па што ідзеш вочам». І я калі адгукалася на эту кніжку на свабодзе, то вось я сфармулявала эту думку, вось якіх пераменаў хацела б я. Я б хацела, каб кніжка Евы Вішнавец, для мяне это самы моцны тэкст у беларускай літаратуры пасля «Знака бяды». Ён мяне вельмі перапахаў, ён для мяне вельмі стаў значным, вось асабіста. І я б хацела, каб ён стаў кропкай, все. І больш не было б кніжак падобных на «Знак бяды» і «Па што ідзеш воўча», каб гэта быў такі ітог вось гэтага развіцця беларускай літаратуры ў межах нашых гэтых тэмаў і нашага гэтага колу, з якога мы і па сёння не выходзім. Цяпер жа ясна, вось цяпер зусім відавочна ясна, чаму беларуская літаратура такая панылая і мала смяецца, да? Ну, як бы, а як? Вось, і калі я думаю пра тыя перамены, якія б мне хацелася ў беларускай літаратуры, мне б хацелася, каб мы цалкам змянілі як бы сваё стаўленне да, не ведаю, да свету на, я не ведаю, як сказаць, больш адкрытая, больш пазітыўная, не ведаю, каб мы пачалі шукаць не прычыны, а шляхі. Як бы наперад, каб мы неяк разамкнуліся і у тым ліку з гэтых сваіх суб'ектыўных крытэрыяў, так, мабыць, сталі б больш адкрытымі да іншых, мабыць, адкрыліся б больш да чытачоў, таму што я недавно паперхнулася в адным з літаратурных каналаў, я прачытала, значыцца, беларуская мова без вас пражыве, шаноўныя чытачы, а вы без яе. Я тут страшна скаланулася, тому што беларуская літаратура без чытачоў не пражыве. Вось. І я чакаю вось такіх пераменаў ад літаратуры, якраз як бы змены погляду, якраз такі з гэта нуару бесконцава, з гэта «Знаку бяды» на большую такую адкрытасць да будучыні свету. А вы якіх пераменаў чакаеце? Ну, вось пасля гэтай вашай прамовы я так зразумела, што галоўная прэтэнзія у вас таксама не змянілася яшчэ з нашаніўскіх часоў, калі казалі, чаму плача песня наша, і пачыналася вось гэта. Не змянілася. Ведаеце, я зараз неяк у нашаніўскіх часах прыстряла троху. Справа ў тым, што запыт і прэтэнзіі не змяніліся, таму што нічога не змянілася ў варунках. Гэта было відавочна для людзей, якія ведалі там гісторыю культуры беларускай, і стала відавочным у жорсткай форме пасля жніўня 2020 года, ну, не для ўсіх, зноў жа, канешне, але для большасці, для больш шырокага кола людзей. І калі вы кажаце, што хацелася б паставіць кропку, хацелася б вымесці там ўсё лішняе, гэта ўсё, зноў жа, вось гэтая ваша страсць ці педагагічная, ці вашай натуры да ўпарадкавання і вось такой максімальнай прастаты, зразумеласці, але як толькі з'яўляецца вось такое штучнае ўпарадкаванне і спрашчэнне, мастацтва памірае. Гэта немагчыма. Гэта тое ж самае, што ў стэрыльных умовах вырасціць нейкі жывы арганізм, ці каб з'явілася жыццё ў гэтым жывым арганізме. Кропкі зноў жа не будзе, таму што калі казаць
пра гэтую кнігу, пра што ідзеш воўча. Вось вы сказалі пра знак бяды. Ну, магчыма, так. Я проста калі чытала, я больш думала нават пра людзей на балоце, таму што гэта працяг традыцыі. Не чыста фармальна, таму што там гэтае балота, Ну, так, так. а як бы, калі казаць пра псіхалогію, у знаку бяды больш жорстка, канешне, пра супрацьстаянне вось гэтага дабра і зла. А па што ідзеш воўча, там такога процістаяння няма, там наадварот гэта поўны хаос, і ты разумееш, што жыццё гэта вельмі пачварная і страшная штука. І выжыць у ёй можна толькі калі ты сам ірацыянальны. Вось і адсюль усе гэтыя там Ага. знахарскія штукі. Вось. Так што кропкай гэта быць не можа, таму што сам працэс не спынен. Таму што калектыўная траўма нацыянальная, яна не ўсвядомлена. І пасля жніўня нельга сказаць, што гэтая траўма адпушчана. Наадварот, гэта быў такі нарыў, які недзе сам сабе паціху тлеў і атручваў нашу там экасістэму. Цяпер ён проста вскрыты, але ён далёка не вылечаны, наадварот. Вось. І я думаю, што такія тэксты яшчэ доўга не скончацца. Каб змянілася літаратура, мусіць змяніцца грамадства, а грамадства не мяняецца за 10 гадоў ці пасля адной удала напісанай кнігі. Так што мушу вас расчараваць. Пераменаў не будзе. Але калі казаць пра тое, чаго б я хацела ў зменах, я б хацела не нейкіх канкрэтных тэкстаў нават. Вось адмена ад гэтага нуару, магчыма, хацелася б лёгкасці, але не лёгкасці аповеду. Мне, напрыклад, падабаюцца сатырычныя абсурдысцкія тэксты, таму што, па-мойму, яны найбольш адэкватна перадаюць сутнасць самога жыцця чалавека. На гэтых кантрастах, да і в прынцыпе, таму што ў жыцці ўсё не так лагічна, як, напрыклад, там, у якім-небудзь рамантызме, класіцызме ці сацыялізме, ці недзе яшчэ. Той жа Быкаў, ён падаваў адзін канкрэтны ракурс. Абсурдысцкі тэкст, ён дае адчуванне жыцця як бы ў комплексе. І мне б хацелася, магчыма, больш такіх тэкстаў. Але каб такія тэксты трымаць, трэба, каб былі пісьменнікі, асобы вось з такім тыпам мыслення. А іх не так шмат, ці ўвогуле пералічыць там на адной руцэ, проста таму што такія варункі. І хацелася б, каб проста аўтары, якія сур'ёзна ставяцца да таго, што робяць, былі больш да сябе патрабавальныя і менш нылі. Таму што калі ты сядзіш і плачаш пра тое, што на цябе не звяртаюць увагу, ты лепш пайшоў бы ды больш якасна папрацаваў з тэкстам. Не выдаваў кожны год па кнізе, расказваючы адно і тое ж, а проста сеў бы і падумаў, што ты, магчыма, робіш не так. Не для таго, каб дагадзіць нейкаму крытыку ці чытачу, а вось сумленна сам з сабой, пагаварыўшы, зразумець, што ты, магчыма, робіш не так. Ці да канца ты прагаворваеш праўду, сваю там асабіста. Вось гэтага б хацелася, таму што калі ты бачыш халтуру, то пачынаеш злавацца і якраз тады выхопліваеш сваю шашку, таму што, калі вы халтурыце і не асабліва клапаціцеся пра нешта, то і я не буду апрацоўваць сваю думку, проста выкажу, што кажу. Чаму я мушу быць больш стрыманай там ці сумленнай за аўтара? Ну так. Дзякуй, Настя. У меня столькі там нейкіх унутры нейкіх момантаў, пра якія хацелася б дадумаць, што хочацца ўжо бегчы і думаць, значыцца, на балкончык пад, значыцца, гарбату. У нас у чаце такіх асаблівых пытанняў няма, акрамя таго, што я вельмі пасмяялася з тых спісаў графаманаў, значыць, якія тут жа з'явіліся у адказ на згадку. Я хацела падзякаваць вам за гутарку, не ведаю, наколькі яна атрымалася там драматургічнай альбо важнай для тых, хто я слухаў, асабіста для мяне сапраўды яна важная і з тых, якія якраз такі дадаюць нейкіх новых пунктаў гледжання. Так? Не змяняюць уже прям так вот, нейкія шлюзы у настаўніцкай такой і закасцянелай галаве прыадкрываюць. Дзякуй шчыры.
Здається, вам написали, що прийшло питання з Фейсбуку. прийшло питання з Фейсбуку, де можна зараз читати білоруську критику. Ось таке питання. Да. Я насамрэч давно думаю про асобны ресурс, які б збіраў якасныя крытычныя тэксты. Ага. Вось, не проста там водгукі. Але прямо цяпер можна чытаць радыё Свабода. Не так часто, там, по-моему, раней называлася рубрика «Варта», цяпер не ведаю. Ну, Ян Максімюк піша і іншыя аўтары для радыё Свабода. А ўвогуле прасцей за ўсё гэта адсочваць у суполцы толькі пра літаратуру у Фейсбуку, таму што туды все зацікаўленыя людзі скідваюць всякія спасылкі і всякае іншае там. Вось, можна не прапусціць. Ну так, а я яшчэ ад сябе хацела б назваць сайт Абдзіраловіч. Ён, магчыма, не літаратурная крытыка, канешне, але там такія здараюцца вельмі цікавыя тэксты, ну, вось такога ўжо ўзроўню больш высока, як бы беларускае мысленне. Калі ўлічыць, што кавярня называецца «Зно», а гэта нешта пра беларускае мысленне, то Абдзіраловіча парэкамендаваць тут будзе да самае месца. Напэўна. Вось так. Дзякуй за запрашэнне, дзякуй за гутарку. Таксама не ведаю, наколькі гэта выглядала як нейкая спрэчка анансаваная, ну, мне было цікава. Ведаеце, у нас як бы так заўсёды бывае. Я ўжо згадвала вам эту гутарку эпічную з Віктарам Мартыновичам Зальгердам Бахарэвічам, калі мы ўсе ў зале сабраліся і чакалі, што яны будуць адзін аднаго, значыцца, там, ну, спрачацца ў пух і пер'я паляцяць, і мы атрымаем асалоду, а яны сядзелі і адзін аднаму казалі: я згодны з Віктарам, я згодны з Зальгердам, я згодны з Віктарам, згодны з Зальгердам. Хацелася б, канешне, намацаць жанр, калі б гэта была нейкая вострая, але адначасова культурная спрэчка, але, магчыма, гэта яна і была. Ну, мы же можам такі ракурс абраць і такую сваю праўду прадэклараваць, што гэта вось это быў узорны жанр. А там няхай людзі думаюць, правда ўсё адно высветліцца. Дзякуй, спадарня Наста, за тое, што адгукнуліся, за тое, што пагаварылі, і за тое, што я магу быць з вами на сувязі, не гледзячы на нейкія нашы непаразуменні у літаратурным працэсе. І дзякуй беларускаму калегіуму за тое, што дапамог нам правесці гэтую гутарку. Дзякуй шчыра ўсім, хто далучыўся, хто слухаў і хто пісаў каментары ў чаце. Дзякуй усім. Дзякуй за запрашэнне. Дзякуй всім. Пакуль.